Вітаю, паважаныя слухачы, гледачы Еўрарадыё. У студыі па-ранейшаму працуе Марыся Вайтовіч. Сёння будзем гаварыць пра тое, як змяняецца беларуская сістэма адукацыі, ці змяняецца яна ў прынцыпе ад медычнай падрыхтоўкі да ідэалагічнага кантролю ў школах і ВНУ. Улады прапануюць перавесці медыцынскую адукацыю выключна на бюджэтную форму, абмяркоўваюць студэнцкія абмены з Паўночнай Карэі, пракуратура правярае патрыятычнае выхаванне ў школах, а універсітэты становяцца пляцоўкамі для выязных судовых пасяджэнняў. Пра тое, што стаіць за гэтымі крокамі і да чаго гэта ўсё можа прывесці, мы сёння будзем размаўляць з дарадцам Святланай Ціханаўскай па навуцы, адукацыі, гісторыкам і нашым госцем, які даўно да нас ужо не прыходзіў, гэта Павел Церашковіч. Вітаю вас, спадар Павел. Вітаю, што значыць даўна? Минулый месяц. Ну, гэта ўжо... регулярна. Ну, трэба часцей. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідайце, калі ласка, каментары, пытанні пад гэтым стрымам. Будзем рабіць наш эфір больш цікавым. Калі для вас гэта бяспечна, ўсё можете гэта рабіць і падпісвайцеся на Еўрарадыё. Давайте пачнем з ідэі перавесці медыцынскую адукацыю выключна на бюджэтную форму. Што гэта значыць для абітурыентаў, на ваш позірк і сістэмы ў целом? Ну, что это значит? Это значит, что любой, кто атрымлівае вышэйшую адукацыю медычную, будзе абавязаны потым дзесьці адпрацаваць. І тут гаворка не пра адукацыю ўласную, а пра тое, як арганізавана медыцына ў Беларусі. Добра вядома, што дактароў не хапае. І не хапае катастрафічна районных центрах, в невеличких городах. И держава уже якое тут десятигодие просто затыкае дзюры, да, людьми, якія павінны там адпрацаваць 2 гады. То бок нават думкі не ідзе пра тое, каб чалавек прыехаў і там працаваў усё сваё жыццё. Вось каб прымусіць яго на 2 гады, а потым ён адтуль збежыць. И тут проблема нават не вось у таким тотальным недоходе докторов, хотя сигналы такие идут, и особливо узких специалистов не хапае, а проблема галоўная, апроч вось гэтага дурнога размеркавання, гэтага прыгоннага ладу, проблема у организации вось самой медычнай справы. Потому что вось калі глядзець статыстыку, калі верыць, так, ось, то по колькости докторов там умовно на душу насельніцтва, ну, Беларусь опереживае шмат якія еўрапейскія краіны, напрыклад, у Данії гэтых докторов у 2 разы меней, і там усё добра працуе. І вось гэтым трэба займацца, як арганізавана ўвогуле взаимодзеянне паміж медычнымі установамі і пацыентамі. Не ёсць чым параўнаць. И уже не первый год живу в Литве, и вижу, як тут организован менавіта доступ до докторов. Праз электронную систему, ніяких там талончиков, ніяких чергаў. Зразумела, калі вузкі специалист, то трэба чакаць пэўны час, але гэта, ну, все зроблена вельмі лёгка. И здаецца, что пэўныя элементы электронной державы у Беларусі уже працуюць, чаму яны не працуюць в медицине, я не разумею. То бок, яшчэ раз, нават с такой колькостью докторов можно было бы гэта организовать. Держава гэта не робіць, і вось не хотела уживать слово, але вось выглядает просто тупо. Вось размеркаванне, все, давай адпрацуй, что будет далей. Ну, здаецца, нават думаць не ўзнікае. А так, ну, вядома, ва ўсім свеце медычная падрыхтоўка універсітэцкая, яна адносіцца да ліку, бадай, што самых таких дарагіх. Гэта сапраўды факт. Вось калі людзі ідуць на тое, каб самім заплаціць, ну, чаму гэта шкодзіць дзяржаве, я вось не разумею. Ну, ладно, гэта уже і справа. І яшчэ раз, тут збольшага не пра адукацыю, а вось пра агульную сістэму
тым, як дзяржава распараджаецца адукаванымі людзьмі. Усё ж такі калі вы кажаце, што чым гэта скончыцца, нават думаць страшна, але ўсё ж такі чым можа скончыцца, калі сапраўды вось беларускіх студэнтаў, абітурыентаў у медычны універсітэт будуць прымаць толькі на бюджэт? Нет, так все уже, гэта праблема вырашана. Ну так, па-першае, людзі будуць рабіць усё, што заўгодна, каб пад гэтае размеркаванне не трапіць. Так? Я вось у савецкія часы заканчивал універсітэт і памятаю, як у нас практычна ўсе дзяўчаты да 4-го курса повыходзілі замуж, там вось у тым ліку і адкасіць ад размеркавання. Ну, ёсць розныя варыянты, як гэта зрабіць. Вось. Ну і самае галоўнае, што гэта зразумела же, што гэта не працуе, не вось усё роўна. Працоўка і ўсё. Інакш проста не разумею. Так. Ясна, дзякую вам вялікі. Ну, гэта сапраўды вельмі страшна. Я ведаю, таксама шмат гадоў пісала пра медыцыну, на медыцынскія тэмы, размаўляла з медыкамі. Я ведаю, што гэтая праблема увогуле з працаўладкаваннем беларусу, яна ўжо вельмі даўняя, так, у нашыя там шпіталі. І таму што людзі, яны толькі яшчэ прыходзілі ў ардынатуры, як мне казалі, пачыналі актыўна налягаць на мову, каб проста з'ехаць, бо заробкі павінны быць нармальнымі, так, для медыкаў, калі там мы хочам, каб яны заставаліся ў краіне. Але змяняецца не толькі медычная адукацыя, улады шукаюць новыя міжнародныя партнёрствы нейкія. Міністэрства адукацыі заяўляе пра студэнцкія абмены з Паўночнай Карэі. Як вы ацэньваеце такую ініцыятыву? Ну, шчыра кажучы, пробито чарговое дно, да? Потому что десятигоддзямі Паўночная Карэя лічылася той краінай, краінай згод, да? З якой лепш ніякіх стасункаў абсалютна не мець. Але ў минулым годзе было заўважна, як Міністэрства адукацыі і кіраўніцтва краіны, яны імкнуліся трапіць у такую групу краін, якія нерукапажатыя, скажем так. Потому что апроч того, что были контакты там уже с амбассадой Паўночнай Кореи, были контакты, наместник министра адукации ездил у Кабул, и там с урадом талибов были усталяваны контакты, але они так не вельмі добра пайшлі, калі меркаваць па выніках. А іншы выпадак, гэта калі проректор Беларускага дзяржаўнага універсітэта паехаў у М'янму, каб дамаўляцца з тутэйшай вайсковай пунктай. І там гэты контакты яны ўжо працуюць, і прадстаўнікі міністэрства, там не толькі адукацыя, а больш міністэрства обороны М'янмы, яны ўжо прыязджалі ў Мінск некалькі разоў і прыглядаліся, дзе можна навучаць сваіх спецыялістаў. Шчыра кажучы, Беларусь трапіла ў такую кампанію, што горш просто нема куды. Есть такі індекс акадэмічнай волі міжнароднай. Там Беларусь уже давно в этой кампании, уровень показчиков подобный на Афганистан и Мьянму. То есть, что тычется Паўночнай Кореи, но тут будет вельмі цікава, потому что система адукации вельмі подобна на Беларусь. Бо яе стваралі по узору советскому, и рабілі гэта карейцы Советского Союза, якіх просто закликали ехать у Паўночную Корею адукаваных карейцаў, плюс і карейцы з Паўночнай Кореі, якія атрымоўвалі адукацыю Советского Союза. І там сейчас, асабліва калі паглядзець на вышэйшую адукацыю, у Мінску універсітэт замежных, там універсітэт замежных. У Мінску педагогічны універсітэт, і там педагогічны. І гэтак далей.
А вось зразумела, што праблема будзе ў беларускіх студэнтаў з карейскай мовай. Я так просто не засвоіш. В той же час вось у Карэі, як пишут тых, хто займаюцца гэтай краінай, паўночнай Карэі, там, як не дзіва, вывучэнне замежных моваў пастаўлена вельмі добра. У тым ліку расійскі. Ну і тут, як не дзіўна, Беларусі офіцыйны рэжым ёсць што пазычыць з гэтай краіны, паглядзіце, вось сённяшні кіраўнік Кім Трэці, Кім Чен Ын, ён уже скончыў школу ў Швейцарыі. Як ён там вучыўся, гэта ўжо іншая справа, але ўсё ж таки досвед некалькі гадоў праведзены з адной з самых развітых краін свету, ён ўсё ж таки ўплывае. І паглядзіце, паўночная Карэя, там яна прымала некалькі праграм у галіне адукацыі, у тым ліку яшчэ ў 80-е гады яны паставілі себе задачу стварыць інтэлектуальнае войска, каб не менш 1 мільёна чалавек былі з высокай адукацыяй. Гэта першае. Другое, яшчэ ў 2012 годзе Паўночная Карэя поставила задачу побудовать экономику ведаў в 2012 году. Лукашенко здолел гэтае слово вымавіць, здаецца, упершыню толькі ў гэтым годзе. То бок знаць шмат у чым від сістэма адукацыі можа нават і больш прадвінутая, чым надо. Але і да гэтага яшчэ трэба дадаць, апошнімі гадамі ўлада знішчала ўсю прыватную адукацыю. Так? Фактычна засталося 6 прыватных школ у Беларусі і некалькі прыватных універсітэтаў, але ты універсітэтаў, як кажуць, наладан дышы. Як не дзіўна, у Паўночнай Карэі ёсць прыватны універсітэт вельмі высокага ўзроўню. Такая элитарная установа, и там падтрымлівае контакты з заходнімі дзяржавамі. Ёсць на што паглядзець. Але тое, што аб'ядноўвае, гэта, конечно, катастрафічнае становішча акадэмічнай свабоды, якой, зразумела, у Паўночнай Карэі нават менш, чым у Беларусі. І калі паглядзець на рэйтынгі карэйскіх універсітэтаў, паўночнакарэйскіх, яны горшыя нават і Беларусі. Так што вось такая сітуацыя. Беларусам есть што там взять. Так што паглядзім. Слухайце, я думаю яшчэ, а не можа быць такі крок нейкім піарам Беларусі, нашай сістэмы адукацыі, у прынцыпе, у таго, што ў Беларусі ўсё нібыта добра. Я зараз патлумачу свае думкі. Беларускія студэнты едуць у Паўночную Карэю, дзе ўсё ж такі пакуль яшчэ больш закрытая, так, чым Беларусь. Студэнты з Паўночнай Карэі едуць у Беларусь, дзе трошкі вальнее можна сябе адчуваць. Пасля, які будзе абмен досведам, беларускія студэнты скажуць: «О Боже, ніколі зноў так не паедзем у гэтую Паўночную Карэю, лепш сядзець, у нас усё добра, класна, там жыве Беларусь», так? А людзі з Паўночнай Карэі будуць казаць, што так, сапраўды, у Беларусі ўсё супер, і гэта і з двух бакоў атрымліваецца, што Беларусь цудоўная краіна з лепшай у свеце адукацыі, і жыць лепей за ўсё ў Беларусі. Тут глядзіце, такое ёсць уражванне, што зараз дыктатуры у Паўночнай Карэі і ў Беларусі яны развіваюцца ў розных накірунках. То бок у нас усё ідзе да таго, каб максімальна закруціць усё, што можна закруціць, так? І каб стаць падобнымі на такую еўрапейскую Паўночную Карэю. А у Паўночнай Карэі там наадварот, яны па типу адвінчваюць, даюць болей свабоды. І паказальны такі прыклад.
уже было некалькі спробаў ад беларускіх уладаў расправіцца з рэпетытарствам, да? Потому что новость, нібыта сфера адукацыі непадкантрольная, і ўвогуле навошта яны патрэбны, калі у нас усё добра ў сістэме адукацыі. А вось у Паўночнай Кареі рэпетытары ёсць, яны існуюць легальна, і при всей, скажем так, коммунистичности в этой краине там есть приватный сектор. Есть люди с грошами, які в тим ліку гэтыя гроші укладаюць у адукацыю сваіх дзяцей, бо адукацыя, она там все ж таки працуе як социальный лік. Так что, хай студенты поглядят, конечно, для паўночна-карейских студентов Беларусь будет выглядать таким оазисом свободы, бо все ж таки есть нелимитованный доступ до интернета, чего у Кореи нема, есть открытые библиотеки, у Кореи большая часть того, что в библиотеках, она в так званом спецхране, так что, будет цікавы досвід. Ну і для беларускіх студэнтаў гэта выглядзець то, што можа стаць краінай. Таму што тое, што тычыцца там выхавання патрыятычнага, мілітарыстычнага, там даведзена да такога да абсалютна. Такім чынам мы ўжо падыходзім да чарговай нашай тэмы, якую сёння таксама варта абмеркаваць. Пракуратура правярае патрыятычнае выхаванне школьнікаў. Што азначае ўмяшанне сілавых структур у адукацыю? Увогуле, давайце глыбей распавядзем пра гэтую навіну, што адбываецца сёння ў беларускіх школах. Да, гэта сапраўды такая навіна, то здавалася бы, тут экспертаў у галіне адукацыі ўжо няма дзівіць, але высвятляецца, што ўсё такі ёсць. Сапраўды у лютым месяцы гэтага года абласная мінская пракуратура яна правяла праверку у школах патрыятычнага выхавання. Гэта, конечно, абсолютно ненормально. Бо якая справа пракуратуры ввогуле да патрыятычнага выхавання? Якія злачынствы? Задача пракуратуры гэта кантраляваць законнасць, там папярэджваць злачынствы, выкрываць злачынствы і так далей. Што яны ўвогуле ў гэтым разумеюць? Ну і там, калі паглядзець па такіх выніках, так, яны знайшлі злосных парушальнікаў, а тут ім лікуюць тым, што недастаткова выкарыстоўваецца проста навучальны дзень. То бок па суботах недастаткова працуюць. Там не наведалі ўсе там памятныя мясціны, музеі, не правялі там дні інфармавання ці штосьці такое. Пракуратура ў гэту влезла, дзякуй Богу, там нікога не посадили, але ж папярэджанне зрабілі. І гэта паказчык таго, што зноў-такі Беларусь, яна набліжаецца да Паўночнай Кареі па ступені кантролю. Я, шчыра кажучы, не ведаю, ці там у Паўночнай Кареі пракуратура гэтым займаецца ці не, там не істотна, але тое, што у нас пракуратура полезла гэта, конечно, абсолютно ненормально. Это показчик того, что аўтарытарная краіна, яна так потиху ператвараецца у тоталітарную. И я бы, увогуле прокуратура так яна себе дзіўна вядзе апошнімі годами гэтай абсессии, там, выданні подручников по геноциду белорусского народа, и подручники там различные на разные узроўні школьников, и вядомыя прыклады, калі прадстаўнікі прокуратуры не только у школы там ходят с гэтымі темами по геноциду, они пошли у дзіцячыя садкі. Гэта, на мой погляд, оно такое самое небяспечнае, потому что я апошнімі тыднямі рыхтаваў такі агляд падзей у галіне адукацыі за мінулы год,
і наглядзеўся шмат чаго. Бо зноў жа такі гэта ёсць патрабаванне не пракуратуры, патрабаванне міністэрства адукацыі, каб была справаздачнасць па ўсім патрыятычным выхаванню, каб усё гэта выкладалі ў сецях. І вось там вельмі добра бачна, што назоўню там старэйшых класах і асабліва студэнтаў па тварах бачна, што вось яны адбылі гэты мір. То есть у іх уже спрацоўвае такая псіхалагічная абарона. А вось дзіцячы садок гэта сапраўды страшна, бо дзеткі яны не падрыхтаваны всяго гэтага. Вядома, што прокуратура там сваімі сказамі, там дэманстрацыя фотаздымкаў, яна папросту іх запалохвае. Гэта ўспрымаецца вельмі эмацыянальна, дзеці не абароненыя. Ну і самае галоўнае, нават цяжка штосьці параіць бацькам. Як вось з гэтым змагацца, шчыра кажучы, я не ведаю, калі вось дзіця прыйдзе з дзіцячага садку і пачне там апавядаць пра ўсе гэтыя жахі. Ну і, дарэчы, яны ж там нават стараюцца і на школьнікаў, студэнтаў, калі ўжо проста размовы не удзельнічаюць, так вядома, калі прыводзілі групу студэнтаў і там выхаванцаў коледжей на тыя раскопкі, якія праводзіць прокуратура з дэманстрацыяй там шкілетаў, чарапоў і гэтак далей, таксама павінен чалавек быць да гэтага падрыхтаваны. Вось, але гэтага няма. Все гэта, конечно, выглядае, шчыра кажучы. Ну, вось, до 84. Такім чынам мы можам сказаць, што сёння ўзмацненне ідэалагічнага кантролю назіраецца ва ўсіх сферах сістэмы адукацыі, ад самых малодшых да, в прынцыпе, студэнтаў. Чаго казаць, універсітэты становяцца месцам правядзення выязных судовых пасяджэнняў. Што гэта за з'ява такая, так і для чаго гэта робіцца? Вось такія судовыя пасяджэнні, гэта ўжо даўняя практыка, іх могуць праводзіць не толькі в універсітэтах, але таксама і ў коледжах, і прафесійна-тэхнічных установах навучання. А раней, гады 3-4, таму в асноўным гэта было звязана з такой прафілактычнай працай адносна ўжывання наркотычных сродкаў. Але бачна, што апошнія 2 гады, асабліва апошні, перадапошні год, акцэнт змясціўся, і ўсё часцей і часцей гэтыя выязныя судебныя пасяджэнні, яны звязаныя з палітычнымі справамі. Вось, напрыклад, у мінулым годзе гэта было ў Брэсцкім політэхнічным універсітэце, было выязнае пасяджэнне суду, там абвінавачылі чалавека ў абразе каталіка. Вось, і гэта вось такая форма запалохвання студэнтаў, тым больш, што там жа і прыгаворы аглашаюць літаральна падчас усяго гэтага. І ў гэтым годзе таксама такі новы накірунак, гэта было ў Гарадзенскім аграрным універсітэце выязное пасяджэнне, куды прывезлі хлопца, які не пайшоў служыць у войску. І адразу было вынесена судовае рашэнне, наколькі я вось памятаю, там 2,5 гады хіміі. Вядома, што шмат хто з нашых былых палізневоленых кажа, што часам хімія яна горкая нават за калонію. І гэта зноў жа такі спосаб запалоху. І бачна, што гэта такая сістэмная праца, таму што вельмі шмат такіх пасяджэнняў праводзіцца ў Мінску і в універсітэтах, і
в юридичному коледжі Белорусского державного університету, шмат у яких професійно-технічних установах, і ось там такий типовий політичний 342 артикул, приводять там навіть батьків там, і примушають тих, хто сидить на лаві підсудних, там покаянні слова казати і так далі, і так далі. І ось це знову ж таки така прикмета тоталітарної держави. Ось промивання мозгов і запалу. Угу. І невядома проста, што з гэтым усім сёння рабіць. Параіць людзям выязджаць, уся краіна ж не выедзе, так? Гэта таксама ненармальная практыка. Нейкія змены павінны адбывацца ўнутры Беларусі, павінны быць нейкія рэформы. Калі б да вас прыслухаліся, наш эфір паглядзеў бы чалавек, які можа ўсё змяніць. Што б вы параілі, якія першыя крокі сёння можна было б рабіць? Калі таму самому чалавеку, які нібыта ўсё можа, да? Ось, я бы зрабіў две парады. Першая парада – не лезть у тую справу, якой ты нічога не чуешь. И твои уявления об адукации, они застарели на 50 годов, а то и более. И вот еще раз, что той самый Ким Чен Ын, хотя где-то жудасная особа, сапраўдны забойца. Ось, але все ж таки ён уявляе, як выглядае свет той, ось, развіты, як выглядае тая адукацыя. І гэта же ніякага ўяўлення пра гэта немає. Ось, другая парада. Ось, гэта стань на колени и попроси прабачэння у настаўнікаў і асабліва універсітэцкіх выкладчыкаў, якія працуюць за гэтыя не грошы, а грашы. І асабліва выкладчыкі універсітэцкія, якія маюць абсалютна такія жабрацкія заробкі, стаўлення да них, што яны яшчэ выконваюць сваю справу. Вот вельмі часто, калі там кажуць, ой, вось там советская адукацыя была найлепшая у свеце, хто там праверыць, як я параўнаў. Вот, давайте трымацца такого. Я кажу, добра. Хотите, как была, як у Советском Союзе, давайте поглядим, сколько в Советском Союзе выкладчики зарабляли. И вот коли там сярэдняя была, там казали 120, але там можно на самой справе 150-140 рублей. Вот, доцент зараблял 250-300, профессор 500-600. И я вот докладно абсолютно ведаю, когда я был студентом, просто выпадково сыпало, я убачил ведомость збору партийных взносов. Но мой науковый кіраўнік был парторгом в факультете, и кольки платил взносов ректор. И яким я был заробок? 1100 рублей. Это, абсолютно невероятная область. Что такое 1100 рублей в Советском Союзе? 6000 коштовала так званая кооперативная квартира, 6000 коштовала автомобиль. Вот. И во что переутворились заробки сёння. И гэтыя люди, якія засталіся в універсітетах, яны не за грошы працуюць, яны працуюць просто тому, что гэта их призвание, яны просто не могут иначе. И вот перед этими людьми треба поклониться и сказать дорогу. Вот
такія две парады. Дзякую. Вы тут згадалі савецкую адукацыю, як у нас любілі казаць, што самая лепшая там у свеце адукацыя і гэтак далей. Я памятаю одну такую гісторыю, таксама хацела бы запытаць. У школе з'яўляліся новыя падручнікі. Калі я вучылася там на пачатку 90-х. Вось, я памятаю, што мы іх адкрывалі, недзе, напэўна, гэта ўжо Лукашенко прыйшоў да ўлады, там 95-96, калі ўжо пайшоў год. І там было ўсё напісана вельмі цяжкай мовай. І мы спецыяльна хадзілі ў бібліятэку, бралі, напрыклад, ту ж самую матэматыку, там іншае такое, і ўсё было зразумела. У чым феномен? Гэта проста у нас вось ад года ў год просто так перапісваюцца падручнікі, што ў выніку становіцца нічога не зразумела? Ведаеце, з падручнікамі, шчыра кажучы, увогуле гэта. Я не могу сказать про все подручники, но то, что я сутыкался, это подручники по истории, особливо те, что выдали этого года. Это просто ганьба для тых, кто эти подручники, там, история Беларуси в сусветном контексте. Это ганьба для тых, которые створали. Яны свои имена уже писали мы там все ганебные. А я могу еще сказать про подручники по географии. Я вельми добро ведаю от 8 до 11 класса. И подручник для 11 класса по географии — это супер кошмар. Это вот приклад того, як не трэба подручники. У чым вось гэты, прабачце, у чым вось прычына? Я разумею, у чым прычына перапісваць падручнік там, па гісторыі Беларусі для Лукашэнкі, маю на ўвазе, так? Але ў чым прычына таго, што перапісваюцца падручнікі там па геаграфіі, па тэхнічных нейкіх прадметах? Ведаеце, гэтыя падручнікі в асноўным пішуць універсітэцкія выкладчыкі, якія, ці яны ўвогуле ніколі не працавалі ў школе, а хутчэй за ўсё, напэўна, апроч гэтых ніколі не бачылі. Яны вельмі часта разлічаныя на ўзровень універсітэту. И такой же мовой написано, просто хочется вешаться. Я не ведаю, я бегаюсь в 11 классе, там глобальные проблемы, як я на этом справляюсь. Есть еще и интуитивы, абсолютно вот такие дикие, незразумелые. У подручники по географии 10 класса есть несколько параграфов по геополитике. Вот геополітика, тая, якая подається, а там така класика 19-го, початку 20-го століття, Рацель, Рудольф Член і інші. Вогулі не зрозуміло, навошта гэта трэба школьникам на 10 клас. По-другое, усе гэтыя вучэнні на Захаде недавно называют уже наука. И самое главное, все эти идеи геополитичные, они выкористовывались для того, чтобы развязать Первую и Другую сусветную войну. И сегодня эта геополитика, она надзвычай популярная в России с подачи вядомого Александра Дудина, такая вот национальная обсессия. Не такая же самая, это все идеи, они были выкористаны для того, чтобы развязать агрессию в Украине. Навошта все это вставлять в школьный подручник в Беларуси, абсолютно не зрозумела. Калі падсумаваць усё, пра што мы сёння, будьце здаровы, размаўлялі, ці
Што б вы маглі параіць, па-першае, бацькам непаўнагадовых там школьнікаў, самім студэнтам, якія ў гэтай сістэме сёння вымушаны жыць. Ну, ўсё ж такі школа школы, так, але сям'я таксама можа нешта зрабіць, і дарослы студэнт таксама можа сябе неяк трошкі абараняць. Ну, калі ўжо гэта здарылася, так, каб хоць трошачкі палепшыць настрой і выхаванне нашай моладзі, што рабіць? Ну, а тое, што тычыцца дзетак у дзіцячым садку, тут трэба з імі размаўляць на тыя ж самыя тэмы і спрабаваць нейкім чынам эмацыянальны шок, які ўсё гэта выклікае, ўсё-такі дзецям з гэтым справіць. Ну і там глядзіце, вось з дзіцячымі садкамі, там же не толькі геноцид беларускага народа. Апошнім часам туды ўсё часцей прыходзяць выхаванцы вось гэтых военно-патрыятычных клубаў. Прыходзяць са зброяй, даюць гэтую зброю дзеткам патрымаць у руках, які ўсё гэта воспрымаюць як гульню, як цацкі. Таксама трэба пра гэта распраўляць. Да гэтага яшчэ трэба дадаць, што вось на ўзроўні дзіцячага сада пачалі насаджаць культ Александра Лукашэнкі. Я бачыў некалькі там відэо, гэта амаль што паўночная Карэя, які там цудоўны Александр Лукашенко, які цяжка працуецца, колькі яго там розных турботы і гэтак далей. Вось гэтым трэба пісьмі працаваць і ўсё улагодзіць. Тое, што тычыцца школьнікаў, асабліва там старэйшых класаў, студэнтаў універсітэцкіх, я ўжо неаднаразова казаў, што заўсёды ёсць магчымасць для самаадукацыі. Нават у той же самай паўночнай Карэі, пры ўсёй закрытасці, ёсць класічная літаратура, чытайце класічную філасофію, станете вот не будзе развиваться критичное мышление и экологичный супраць. Дзякую вам вялікі. Сёння разам з дарасам Святланай Ціханаўскай па навуцы адукацыі Паўлам Церашковічам мы абмяркоўвалі перавод медычнай адукацыі на бюджэтную форму, магчымыя студэнцкія абмены з Паўночнай Карэі, кантроль пракуратуры над патрыятычным выхаваннем у Беларусі і выязныя суды ў нашых універсітэтах. Вялікі дзякую, спадар Павел, што знайшлі час на гэты эфір. Прыходзьце да нас яшчэ. Для вас працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё. Дякую вялікі вам, Марыся, і ўсім гледачам.